Эфир телеканала «Беларусь-1» працягваюць навіны рэгіёну. У студыі тэлерадыёкампаніі «Гомель» Сергей Нігеревич. Добрый вечар. Сёння ў Добрыжскім раёне прайшоў абласны семінар-нарада з удзелам старшыняў райвыканкамаў, начальнікаў раённых упраўленняў сельскай гаспадаркі і харчавання і кіраўнікоў абласных службаў. Падчас яго правядзення былі падведзены вынікі работы жывёлагадоўчай галіны за першае паўгоддзя 2012-го, а таксама разгледжана фінансава-эканамічная дзейнасць аб'ектаў аграпрамысловага комплексу рэгіёну, якая ажыццяўлялася на працягу апошніх 5 месяцаў. Падрабязней у сюжэце Яўгеніі Акімцовай. У праграме семінару значылася 6 сельскагаспадарчых аб'ектаў. 10 удзельнікі нарады знаёміліся з асаблівасцямі тэхналогіі ўборкі азімага рапсу, 10 з арганізацыяй сушкі зерня на мадэрнізаванай тэхніцы. Аднак усё ж такі большую увагу надавалі жывёлагадоўчым фермам. Адзін такі малочна-таварны комплекс прыватнага сельскагаспадарчага унітарнага прадпрыемства «Церахоўка Агра» хутка будзе запушчаны на поўную моц. Пакуль што фірма працуе часткова, кіраўніцтва вырашыла падзяліць працэс уводу ў эксплуатацыю комплекса на 3 этапы. Первый этап – 2 животноводческих помещения, второй этап – сухостойное и третий этап – родильное помещение. Поэтому на ферме в данный момент находится 700 голов скота, по технологии 800, 100 голов мы еще добавим к 1 августу. Работа ідзе, ужо зараз надой ад адной каровы складае 27 літраў, між іншым гэты малочна-таварны комплекс будаваўся за крэдытныя сродкі, выплату якіх кіраўніцтва «Церахоўкі Агра» пачало яшчэ да паўнавартаснага ўводу фермы ў эксплуатацыю. На семінару знімалася і яшчэ адна немалаважная тэма – рэканструкцыя ферм. 191 объект реконструируется в Гомельской области. На эти цели необходимо направить 516 миллиардов рублей. На данный момент выполнено достаточное количество работы. На эти цели уже направлено 166 миллиардов рублей. Малочна-таварная ферма «Ігаўка» агракамбіната «Новы шлях» зараз знаходзіцца на рэканструкцыі. Хутка яна пачне працаваць па паточна-цэхавай тэхналогіі вытворчасці малака. Удзельнікі семінару станоўча ацанілі ход рамонтных работ. Калі такімі ж тэмпамі будзе ісці рэканструкцыя на ўсіх вызначаных аб'ектах з пастаўленымі задачамі, Гомельская вобласць без сумнення справіцца ў вызначаныя тэрміны. Яўгенія Акімцова, Ігор Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Уборка азімага рапсу ў Гомельскай вобласці перасягнула экватар. На сённяшні дзень у рэгіёне ўбрана каля 60% рапсавых плошчаў. Лепшыя вынікі ў працаўнікоў Будакашалёўскага раёна. Завершана ўборка самай раннеспелай зерневай культуры – азімага ячменю. Сярэдняя ўраджайнасць склала 26 цэнтнераў з гектара. Самая высокая аддача ад гэтай культуры дабіліся хлебаробы Будакашалёўскага і Хойніцкага раёнаў, якія змаглі атрымаць па 35 цэнтнераў збожжа з кожнага гектара. У бліжэйшыя дні на Гомельшчыне пачнецца масавая ўборка зерневых і зернебабовых культур. Хлебаробы большасці раёнаў вобласці ўжо выпрабавалі свае сілы на хлебнай ніве. Усяго сёлета неабходна ўбраць каля 380 тысяч гектараў плошчаў. На дадзены момант убрана 2%. Першыя тоны збожжа новага жніва паказалі сярэднюю ураджайнасць 28 цэнтнераў з гектара. Вынікі працы ўпраўлення ўнутраных спраў за паўгоддзя, крымінальнае становішча ў летні перыяд, гэтыя і не толькі пытанні абмяркоўваліся сёння падчас чарговага выпуску радыёпраграмы «Гарачая лінія аблвыканкама». Госцем абласнога радыё стаў аператыўны супрацоўнік управлення ўнутраных спраў Антон Веранічкаў. Як аказалася, у горадзе і вобласці ў летні перыяд па лініі кішэнных крадзяжоў ідзе сур'ёзны спад. Аператыўны супрацоўнік аргументуе гэта тым, што ў сувязі з летнімі адпачынкамі ў горадзе знаходзіцца меншая колькасць людзей. А вось крадзяжы з узломам дач даволі частыя, нягледзячы на тое, што звычайна гэта адбываецца ў вясновы ці восеньскі перыяды. Самае ж папулярнае злачынства ў летні перыяд – крадзеж веласіпедаў. Супрацоўнікі ўпраўлення ўнутраных спраў заклікаюць грамадзян быць больш уважлівымі. У працяг крымінальнай тэмы жудаснай панажоўшчынай закончыўся вечар для кампаніі адпачываючых маладых людзей у Гомелі. Падчас руху мікрааўтобуса «Мерседес» па Новабеліцы грамадзянін Германіі нанёс беларусу 6 нажавых раненняў. Нядаўна сталі вядомы падрабязнасці гэтага здарэння. Спачатку кампанія проста ўжывала спиртное на прыродзе, потым паехалі глядзець на святочны салют. Па дарозе ж дадому раптам узнікла спрэчка. Адным з яе аргументаў стала колючая зброя, верагодна нож. Причиной конфликта один у другого спросил, кто будет платить за бензин. Один говорит, давай ты заплатишь. Нет, давай ты заплатишь. А ты меня не уважаешь, давай ты заплатишь. Ну, естественно, оба ранее судимые. И вот на этой почве, естественно, начались выяснения отношений.
Подозрony ў спробе забойства, развітаўшыся са сваім апанентам з дапамогай ножа, пакінуў мікрааўтобус на вуліцы Лугавой. Тыя, хто засталіся ў машыне, не адразу убачылі, што іх сябр сыходзіць крывёю. Все 6 ударов пришли в жизненно важные органы. Как говорят эксперты, каждая из них является по своей тяжести тяжким телесным. Но благодаря тому, что были в машине друзья, они сразу предприняли меры к остановке крови. Амаль тыдзень пацярпелы правёў у рэанімацыі 3-й гарадской бальніцы ў Новабеліцы. Яго ўдалося выратаваць. Тым часам следчыя і міліцыянеры правялі значны комплекс пашуковых мерапрыемстваў. Высветлілася даволі шмат важных фактаў наконт магчымага злачынцы. Гражданин Германии в прошлом являлся гражданином Республики Беларусь, был уже неоднократно судим, в частности, 3 раза на территории Республики Беларусь. Последний раз он был судим за изнасилование. Зараз гэты чалавек знаходзіцца ў міліцэйскім вышуку як асабліва небяспечны злачынца. Яўмененка Мічаэл, 1971 года нараджэння, на выгляд яму 40-43 гады, рост до 178 сантиметров сярэдняга целаскладу. Твар акруглы, волосы темные. В случае опознания данного гражданина, просьба гражданам незамедлительно сообщить в ближайший орган внутренних дел, либо по телефонам 102. Віталь Доўгі, Сергей Калацей, телерадиокомпания «Гомель». Год таму мы ўжо расказвалі гісторыю Сергея Вороб'я, хлопчыка са шматлікімі парушэннямі здароўя. Тады сям'я рыхтавалася да складанай дарагой аперацыі дзіцяці на пазваночніку. Медыцынскае ўмяшанне дало пэўныя вынікі, аднак, каб паправіць здароўе, трэба пастаяннае лячэнне. На жаль, у Беларусі яго атрымаць немагчыма. Маленькаму сярожу 4 гады. Калі яго аднагодкі бегаюць або гуляюць на вуліцы, хлопчык не можа ні хадзіць, ні нават сядзець. Ён практычна жыве на руках у мамы. Неаднаразовыя дарагія аперацыі рабілі на грошы дабрачынных арганізацый і неабыякавых людзей не толькі з усёй Беларусі, але і Расіі. Вынікі былі, аднак паставіць на ногі хлопчыка так і не ўдалося. Нядаўна Ірыну з сынам запрасілі ў клініку ў Кітай. Для хворага дзіцяці гэта апошні шанец. Для мамы апошняя надзея. В Китае таких детей восстанавливают. Мы связались с этой клиникой, с врачом. Он сказал, что ребенок очень тяжелый, но они берутся за лечение, и что они могут нам помочь. Они сказали 883 тысячи юаней собрать на 3 месяца лечения. Мы деньги собираем, но очень тяжело деньги собираются. Я везде обращаюсь. Нам нужно еще 70 миллионов собрать белорусских рублей. И они нам очень могут помочь. И большой плюс, что мы туда поедем. Врач сказал в Москве, что нам нужно долго восстанавливать и реабилитировать ребенка. Там очень хорошая реабилитация. Нецярпліва чакае, калі паправіцца малодшы брат і 5гадовая Воля. Дзяўчынка ўпэўнена, хутка яны будуць разам гуляць, як все звычайныя дзеці. Я люблю своего братика. Хочу, чтобы топал, чтобы пехал ножками. Чтобы кружки плав, чтобы гулял со мной. Бацька Сергея спалохаўся адказнасці і пакінуў сям'ю з хворым дзіцём. Цяпер хлопчыку і маме ва ўсім дапамагаюць бабуля і дзядуля. Я очень хочу, чтобы мой внук Сергей поправился, чтобы он бегал, прыгал, как все дети, чтобы мать очень плачет, и мы очень хотим этого, чтобы он поправился и был здоровый. И прошу людей помочь нам в нашей беде. Дапамагчы хлопчыку можа любы. Ва ўсіх аддзяленнях Беларусьбанка ёсць дабрачынныя рахункі, на якія можна перавесці грошы. Усяго неабходна 90 мільёнаў, і маленькі Сергей зможа самастойна сядзець, хадзіць і бачыць. Кацярына Булацецкая, Олег Фіцнер, тэлеканал Мазыр, спецыяльна для тэлерадыёкампаніі «Гомель». І аб спорце. Футбольны клуб «Гомель» замацаваў перамогу над фарэрскім «Вікінгурам» у паўторным матчы першага кваліфікацыйнага раунду Лігі Еўропы. Паядынак адбыўся напярэдадні на гомельскім стадыёне. Трэба адзначыць, хоць у цэлым гульня праходзіла пад дыктоўку гаспадароў поля, чаканні шматлікіх балельшчыкаў наўрад ці апраўдаліся. Здавалася, пасля разгромнай выязной перамогі з лікам 6-0 на хатнім стадыёне гамельчане павінны былі ўзяць верх з яшчэ больш выдатным вынікам. Але ў чужыя вароты мяч трапіў толькі 4 раза. Прычым, як і ў першай гульні, ўсё адбылося ў другой палове сустрэчы. Першым на 49-й хвіліне вызначыўся Вадзім Дзімідовіч. Праз 5 хвілін ён жа аформіў дубль, замкнуўшы галавой навес Платонова.
Трэці гол стаў бадай самым прыгожым з усіх 10 забітых за 2 гульні. Мікалай Кашэўскі, атрымаўшы мяч ад Дзяніса Яхно, моцным стрэлам з-за межаў штрафной прабіў дальні вугал ворот Гезы Тамаша Туры. Яшчэ одно ўзяцце ворот адбылося на 88-й хвіліне намаганнямі Алексея Тимошенки. Такім чынам Гомель, забіўшы вікінгуру па суме 2 паядынкаў 10 безадказных галоў, паўтарыў амаль 30-гадовай даўнасці еўракубкавы рэкорд мінскага «Дынама», якое ў 1983 з такім жа вынікам разгромила финский «Хик». Матч, скажем так, не самый выдающийся, но поверьте, что уровень мотивации не тот. И сегодня заставить футболистов играть в скоростной футбол мы пытались, но не все получилось. Забили, выиграли. Опять второй тайм, то есть устал соперник, и мы сделали свое дело. Наступным соперником гамельчан у розыгрышы Лігі Еўропы стане македонская «Ренова», якая ў стартавым раўндзе расправілася з сан-марынскім «Лібертасам». Першы матч з македонцамі для Гомеля зноў будзе выязным. Запланаваны ён на чацвер 19 ліпеня. І гэта была апошняя інфармацыя нашага выпуску. У студыі тэлерадыёкампаніі «Гомель» працаваў Сергей Нігерэвіч. Добрых вам навінаў і да сустрэчы ў эфіры.